Родився Єсус Христос в ясельках малих, хвала Богу на вишинях, спокой на землі. Глорія, Глорія, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. У п'ячори воли вошли кленчать перед Ним, бо Створителя познали в дитятку малым. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Пастушки побегли хутко, их анёл послал. Привітали щирим серцем, кожний заспівав. Глорія, Глорія, in excelsis Deo. Глорія, Глорія, in excelsis Deo. Мудрецов з країн далеких зорка привела, каб усю землю про збавцу вестка обышла. Глория, Глория, in excelsis Deo. Глория, Глория, in excelsis Deo. Серцем радосно приймаймо эту новину, годна хвалу Богу даймо збавці нашому. Глорія, Глорія, in excelsis Deo. Глорія, Глорія, in excelsis Deo. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Співайте Пану новую песню, співай Пану вся земля. Величі хвала перед Його обличчям, моці пригожостю Його найсвятині. В слові Гатентифон розпочинаємо Святою Мшу сьогодні у четвер, третього звичайного тижня. На початку Святої Мши представимо Пану Богу наші інтенції. Podczas гэтай канцелябраванай Святой Мши адзін са святароў моліцца за святой памяці Ольгу Міхалёнак у другую гадавіну пасля яе смерці. Другі святар моліцца за святой памяці памерлую Ванду Наумчык у 9-ю гадавіну пасля яе смерці, просячы для памерлых аб радасці вечнага жыцця ў нябесным валадарстве. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся.
Всемогутный вечный Боже, керуй нашим життем поводле Твоей воли, каб мы в ім'я Твоего милованого Сына были щедрыми на добрые учинки, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живей володарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання послання до Габреїв. Брати, маючи одвагу увайсти праз кров Єзуса у святое місце новим і живим шляхом, який Ён адкрив нам праз заслону, гэта значить праз тіло своє, маючи великого святара над Божим домом, наблизимся со щирим серцем і у повноті віри, окропивши серце от нечистого сумления и обмывши тело чистою водою. Будем непохисно триматися визнання надії, бо вірний той, хто обіцяв, і будем заважати один на одного, каб заохвочувати до любові і добрих учинків. І не покидаймо нашого сходу, як стало звичаєм некоторих, але будем заохвочувати один одного, і тим більш, чим більше бачите, як наближається гэты день. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Это народ вірний, який шукає Пана. Гэта народ вірний, який шукає Пана. Пану належить земля і усе, що на ёй, сусвет і усе, що живе у їм, бо Ён заснував його на морах і на реках умацавав його. Гэта народ вірний, який шукає Пана. Узийди на гору Пана, і хто стане на святе місце Ягонним, той, у кого руки безвинное и чистое сердце, хто не схилял души до марности. Гэта народ вірний, який шукає Пана. Ён отримає благословлення от Пана і узнагороду от Бога свого Збавці. Вось покоління тих, хто його шукає, хто шукає обличчя Твоєго, Бог Якова. Гэта народ вірний, який шукає Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Твоя, светоч для моей ноги, и светло для моей стежки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. В той час Єzus сказав народу:
Ці для таго прыносіцца светач, каб паставіць яго пад кош або пад ложак? Ці ўсё ж для таго, каб паставіць яго на падсвечніку? Бо няма нічога схаванага, што б не адкрылася, і няма нічога таемнага, што б не выявілася. Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае. І сказаў ім: зважайце на тое, што чуеце. Якой мераю мераеце, такой і вам будзе адмерана, і яшчэ дададзена. Бо хто мае, таму дадзена будзе, а хто не мае, таго адымецца і тое, што мае. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Миланы ў Христе Пану, дорогие браты і сёстры, сёння в Євангелії ми чуємо питання, яке Єсус задає своїм слухачам. Ці для того приноситься світоч, щоб поставити його під кош або під ложок, ці для того, щоб поставити його на підсвічнику. І, брати і сестри, світоч, про який говорить Єсус Христос у гэтым фрагменте Євангелія, гэта ёсць навучанне Єсуса Христа. Яго Євангеліє, його навучанне аб тым, кім Бог з'являється, який ёсць Бог, і як Бог дзейнічае ў жыцці чалавека. Гэта навука Єсуса Христа аб Божым валадарстве. Фарысеі, кніжнікі хочуць забараніць Єсусу, перашкодзіць Єсусу навучаць. Хочуць, як бы гэтае слово, якое ён кіруе да людзей, прыкрыць кошам або схаваць пад ложак, хочуць згасіць гэты светач. Аднак Єсус дадае вучням адвагі, таму што вучні павінны працягваць гэтую місію Єсуса Христа. Дадае вучням адвагі, каб яны не дазволілі гэтага зрабіць, не дазволілі згасіць гэты свет Божага Слова. Больш таго, заахвочвае іх, каб яны самі сталі гэтым светам для іншых людзей. І, дарагія браты і сёстры, гэты заклік Єсус кіруе да кожнага з нас. Кожны з нас, кожны хрысціянін праз сакрамент хресту далучыўся да гэтай місіі абвяшчання Євангелія. Кожны з нас пакліканы Єсусам Христом да таго, каб быць такім светачам, які асвятляе іншым людзям шлях да Бога, быць сведкам Єсуса Христа. Аднак варта запытаць, як гэта ўсё выглядае у маім жыцці. Таксама Єсус сёння ў Євангеліі заахвочвае сваіх вучняў быць вельмі уважлівымі наконт таго, каго яны слухаюць і за кім яны ідуць. Зважайце на тое, што чуеце, кажа Єсус Христос. Бо вельмі часта людзі, якіх мы сустракаем, якіх мы слухаем, з аднаго боку могуць дапамагаць разгарацца гэтаму свету, гэтаму агню Божай любові, Божай ласкі, Божага Слова ў нашым жыцці, але таксама могуць сустрэцца людзі, якія наадварот сваімі словамі, сваімі дзеяннямі могуць гасіць гэты агонь, гасіць гэты светач. І таму, дарагія браты і сёстры, вельмі важна, каб мы умелі аддзяляць адно ад другога, каб мы стараліся менавіта звяртаць сваю ўвагу, быць уважлівым да таго, што дапамагае нам узрастаць у Божай ласцы, і наадварот старацца пазбягаць усяго таго, што нам перашкаджае. Дарагія браты і сёстры, той, хто слухае Божае Слова, хто імкнецца гэтым словам жыць, той менавіта распальвае гэты агонь, гэты свет Божы ў сваім сэрцы. Аднак, калі чалавек не будзе клапаціцца пра гэта, то вельмі хутка гэты свет можа згаснуць у сэрцы. Таму, дарагія браты і сёстры, вельмі важна, каб мы не толькі слухалі Божае Слова, але каб мы яго прымалі і гэтым словам сапраўды жылі. Бо гэта найлепшы сродак для таго, каб Божае Слова станавілася сапраўдным светам на шляху нашага жыцця. А праз гэта таксама і мы станавіліся светачамі для іншых. Амен.
Jak dzieci одного небесного Отца, звернемся до Его з молитвой, полной доверу. Молимся за святый Костёл, каб запанавала ў ім сапраўдная еднасць, да якой паклікаў яго Езус Христос. Цябе просім. Молимся за ўсіх хрысціянаў, каб былі сапраўдным узорам хрысціянскіх цнотаў і жыцця паводле Евангелія. Цябе просім. Молимся за вызнаўцаў іншых рэлігій, каб яны пазналі Божае Слово і здолелі перамяніць сваё жыццё. Цябе просім. Молимся за маладых людзей, якіх Езус кліча за сабою, каб шчырым сэрцам адказалі на скіраваны да іх заклік. Цябе просім. Молимся за наших близких памерлых, асабліва за святой памяці Ольгу Міхалёнак у другую гадавіну пасля яе смерці, таксама за святой памяці Ванду Наумчыку, 9-ю гадавіну пасля яе смерці, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб добрая навіна аб Божым валадарстве перамяняла нашае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, Ты няспынна выслухоўваеш нашыя пакорныя просьбы. Учыні, каб Тваё валадарство запанавала ў нашых сэрцах праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Ноч надыходзіць, засынае ўвесь свет. Темрак укутала землю, дивная зорка ярко светит на небе, мудрецов вядзе в Бетлеем. Там у печоры Бог приходит на свет, стайня палац валадара. Цудные спевы пастухи чуют с неба, в яслях тихо спить немовля. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прийми ласкавые святі гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом збавлення праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа. Хоць Ты не маеш патрэбы ў нашым праслаўленні, аднак даеш нам дар Тваёй ласкі, каб мы складалі Табе падзяку. Нашыя гімны хвалы нічога не дадаюць Тваёй велічы, але дапамагаюць нашаму збаўленню праз Хрыста Пана нашага. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який иде у имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё,
якое за вас буде видано. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя у хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами.
Поранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ночкою тихой голос к нам летить. Гляньте, як зорка у небе зихотить. Что за ясной запраменье белым анёлы оденье радостно пяют. Что за радость за променье белым анёлы оденье радостно пяют. Божую вестку обвещаем вам, у Бетлей спешайте, Бог родился там. В ясельках ляжить на сене, у пеленках без оденья, от зимна дрыжить. Станьма покорно, мы перед Христом, зменится скоро свет, где мы живем. Веру збавца дасть живую, духом правды накируе нас у вечный дом. Веру збавца дасть живую, духом правды накируе нас у вечный дом. Молимся. Всемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, потрымліваючи Твою животворчую ласку, мы завсёды радовалися Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую всім за супольную молитву. Сьогодні, як завсёды, у четверг вечором, адорація Найсвятейшого Сакраменту, святая година з 23 до полночі. Прийміть Божие благословення. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем